Кніга лічбаў, раздзел 17. І казаў Господ Маісею гаворачы: «Скажы сынам Ізраіля і вазьмі ад іх па кіі ад кожнага іх пакалення, ад усіх князёў пакаленняў, 12 кіёў, і напішы імя кожнага на яго кіі. А на кіі левітаў напішы імя Аарона, і хай будзе па адным кіі асобна на кожнае пакаленне. І пакладзі іх у палатку сустрэчы перад каўчэгам сведчання, дзе я з вамі сустракаюся. Каго з іх я выберу, хай кій таго закрасуе, і спыню нараканне сыноў Ізраіля, якімі яны наракаюць на вас». І казаў Маісей сынам Ізраіля, і далі яны усе князі кіі ад кожнага пакалення, і было 12 кіёў, і кій Аарона паміж іх. Калі іх паклаў Маісей перад Господам у палацы сустрэчы, на другі дзень, вярнуўшыся, Маісей убачыў, што закрасаваў кій Аарона з пакаленняў Леві, і што выраслі кветкі з набухлых пупышак, якія, закрасаваўшы, ператварыліся ў міндаль. Такім чынам вынес Маісей ад аблічча Господа усе кіі да ўсіх сыноў Ізраіля, і яны ўбачылі, і кожны ўзяў свой кій. І Господ сказаў Маісею: «Кій Аарона аднясі назад перад каўчэгам сведчання, каб захаваўся там, як знак супраць бунту сыноў Ізраіля, і хай спыняць яны нараканні свае на мяне, каб не загінуць». І Маісей зрабіў, як загадаў Господ. І сказалі сыны Ізраіля Маісею: «Вось мы прапалі, мы паміраем, усе паміраем. Хто толькі прыступіцца да скініі Господа, памірае. Ці ж усе мы да апошняга будзем вынішчаны?»